Пачынаю я сёння з навінаў кінематаграфіі. У сталіцы скончыўся міжнародны кінафестываль «Лістапад». Падсумаванне пра знаходкі, узнагароды і праблемы фэсту падрыхтавала Александра Дорская. У кінотэатры «Москва» раздалі ўзнагароды пераможцам юбілейнага фестывалю «Лістапад», разам з якім аматары кіно цэлы тыдзень спазнавалі белы свет. І сапраўды ў Менску паказалі фільмы з 55 краінаў, а ацэньвалі іх 7 складаў міжнароднага журы. Золата фестывалю атрымала стужка «Мне пляваць, калі мы увойдзем у гісторыю як варвары» румынскага рэжысёра Раду Жудэ. Гераіня фільму мастачка спрабуе рэканструяваць жорсткія падзеі 41-го года ў Румыніі, каб паказаць іх на цэнтральнай плошчы гораду. Смелый европейский проект, который говорит о проблемах, которые на самом деле волнуют весь мир. Это вопрос толерантности, это вопросы своего отношения к истории, это умение понимать все свои ошибки, принимать эти ошибки и каяться в этих ошибках. Сёлета увага была прыкутая да нацыянальнага конкурсу пасля таго, як Міністэрства культуры ўмяшалася ў адбор фільмаў, што выклікала скандал і размовы пра цэнзуру. Перамагла ў конкурсе карціна «Дачка» Мары Тамковіч, якая абышла нават выстаўленая ад Беларусі на «Оскар Крышталь». Караткаметражная стужка здымалася ў Польшчы. Гэта гісторыя пра бацьку, які змагаецца за справядлівасць для сваёй 16-гадовай згвалтаванай дачкі. Я сказала атрымоўваючы ўзнагароду, што спадзяюся, што ў Беларусі таксама будзе здымацца свабоднае кіно пры дзяржаўнай падтрымцы. Таму што без грошай няма фільмаў, але таксама без свабоды няма фільмаў, якія варта глядзець. Са сцэны «Лістападу» занепакоенасць цэнзураю Міністэрства культуры выказала прадстаўніца журы міжнароднай арганізацыі «Фіпрэсі». Яна паспадзявалася, што сітуацыя налета зменіцца. Александра Дорская, Белсат. І мы таксама вельмі спадзяемся, што сітуацыя з «Лістападам» усё ж такі зменіцца ў лепшы бок. Тым часам да тэатральных навінаў. Прэм'ера ў Гомлі. Моладзевы тэатр прадставіў незвычайную чорную камедыю «Браточкі». За аснову быў узяты твор вядомага ангельскага драматурга і актора Рэя Куні «Том, Дык і Гары», якую ён напісаў сумесна са сваім сынам Майклам. Распавядае Олег Рудавусаў. Што рабіць, калі вы збіраецеся ўзяць у дзіцячым доме дзіця, але лёс супраць вас? Як адбіцца ад ахвотных дапамагчы? І ці заўжды ўсё да кепскага? Падобная сітуацыя склалася ў герояў спектакля «Браточкі», які паставіў на сцэне моладзевага магілёўскі рэжысёр Уладзімір Пятровіч. Шчымлівая гісторыя звычайнай англійскай сям'і з незвычайнымі прыгодамі, прыпраўленая чорным гумарам, авалодвае увагаю гледача ды інтрыгуе ажно да апошняй хвіліны спектаклю. Он динамичный, необычный, с юмором, такой быстрый, живой. Ты все время находишься в центре событий, все время следишь за тем, что происходит на сцене, и постоянно, не знаешь, что последует за следующим шагом. Але ж за смешнымі, неймавернымі ды тупіковымі на першы погляд сітуацыямі прыхаваліся і вечныя матывы. В конечном итоге есть такая сквозная линия всей пьесы, трогательная любовь главного героя к своей жене, к тому, что он строит, и защита этого мирка, очень хрупкого, семейного. Паглядзець на прыгоды браточкаў па Гомельску можна будзе 16 і 24 лістапада. Олег Рудавусаў, Белсат. Тым часам перамяшчаемся ў горадню. Гарадзінская краязнаўчая супольнасць адзначыла традыцыйныя дні святога Губерта, нябеснага заступніка гораду, уручэннем прэміі імя Юзефа Яткоўскага гісторыку Ігару Лапеху. Заўсёды прыемна, калі людзі бачаць плён тваёй працы, людзі ацэньваюць твою працу. Гэта вельмі прыемна, гэта вельмі натхняе. Гэта вельмі важна. Гэта тое, што дае магчымасць убачыць Гродна з іншага боку, паглядзець на тое, як ён змяняўся, што было ў цэнтры 100 год таму назад, што стаяла ратуша, і гэта уявіць, таму што калі мы ходзім па гораду, не заўсёды у нас працуе добрая фантазія. Яткоўскі быў дырэктарам гарадзенскага гісторыка-археалагічнага музею ў міжваенны час, а прэмію ягонага імя заснавалі ў 2012 годзе гісторыкі і краязнаўцы, каб адзначаць самых выбітных даследчыкаў гарадской даўніны. Сёлетні лаўрэат краязнаўца Ігар Лапеха стварыў макет ідэальнай горадні.
Гораду, якога няма і ўжо бадай не будзе, бо многія будынкі ў рэальнасці былі разбураныя. Макет жа, на якім ёсць усё, аўтар ствараў на базе дакументаў, дбаючы пра ўсе дэталі. Праца заняла яму больш за 10 год, а займаўся ён гэтым, дадам, за ўласныя сродкі. Летам Ігор Лапеха прадставіў макет публічна з думкай і пра прыцягненне ў горадню турыстаў. Ты ведаеш, я могу толькі дадаць, там 12 гадоў, здаецца, Ігор займаўся гэтым макетам, сябруем, памятаю самы пачатак, як толькі пачынаў рабіць. І вось, ведаеш, такі сумны жарт, можа, лёсу за гэты час, за гэты 12 гадоў, пакуль ён аднаўляў страчаныя будынкі, за гэты час гарадскія ўлады нішчылі зусім іншыя таксама камяніцы, якія ацалелі, здавалася б, за гэты час. Але, канешне, заслужаная, вельмі заслужаная прэмія і цудоўны макет. Мы ўжо рабілі пра гэты сюжэт і хочацца пра гэта гаварыць і гаварыць, таму што, ну, сапраўды, это беспрэцэдэнтная з'ява, такога макету няма нідзе, бадай што. І ўвогуле візуалізацыя, наколькі важна, калі проста гаворыш, не разумеючы што, а вось, калі ласка, што мы страцілі, што мы любім, да чаго варта імкнуцца. І, канешне, прыклад унікальны не толькі для Беларусі, для цэлага рэгіёну, а для Беларусі, прынамсі, гэта можа быць і прыкладам для іншых населеных пунктаў Беларусі, дзе пазнішчалі. Калі ласка, сказала, што ў нейкім сэнсе гэта працяг караткевічскага вось гэтага пабудовы казкі пра Беларусь. Беларусь, якая яна не магла б быць, а якая яна была. І якая яна фактычна ёсць, толькі што ў нашых была сапраўды казачнай, сапраўды гэта штосьці унікальнае. Таму Ігару, вось, карыстаючыся момантам, мае віншаванні і, канешне, клас. І мае таксама. А мы пераходзім да яшчэ адной тэмы. На гэты раз перамясцімся ў Магілёў. Ці ведалі вы, ці, напрыклад, Валера, ці ведаў ты, што, аказваецца, кожны практычна мастак мае твор у жанры ню, то бок аголенага цела. У Магілёве ў прыватнай галерэі Андрэя Вераб'ёва адчынілася выстава, якую напоўнілі працы насамрэч многіх мастакоў. Пра нюансы працы з прыгожым распавядзе Вольга Васильева. Аголенасць пачуццяў і аголенасць чалавечага цела заўсёды актуальная тэма ў мастацтве. Інтымныя адчуванні 19 мастакоў увасобіліся ў жывапісе, графіцы і скульптуры на выставе ню ў Магілёве. У мужчын раскрыць тэму ню атрымліваецца лепш, як мне здаецца. Але мы бачым і жаночыя працы, якія таксама вельмі яскрава перадаюць прыгажосць і аголенасць і вось гэтую жаночую сутнасць. Сярод аўтараў інтымнай выставы ёсць як мастакі, гэтак і мастачкі. А вось героямі твораў сталі пераважна жанчыны. Мужчынское тело адлюстраванное только на одной картине. Женское тело, если оно молодое, если оно красивое, это всегда, в принципе, эстетично, и его подать можно всегда правильно для самого себя и для зрителя. И вот эту такую тонкую грань между эстетикой и какой-то пошлостью, вот главное чувствовать ее и не переходить. У своих творах мастаки показывают абстрактную особу, зборный образ, праз які передают свое разумение жаночай прыгажосці. Это паданне пра Данаю, пра тое, як яна чакала і прагнула прыхода Зеўса, і ён урэшце рэшт праліўся на яе залатым дажджом. Наведаць выставу ню у прыватнай галерэі Андрэя Вераб'ёва можна до конца лістапада. Вольга Васильева, Магілёў. Адзінае, што я б дадала да гэтай выставы як каментар, тое, што яшчэ ў старажытнай Грэцыі, а нават і раней, яшчэ ў Егіпце адзначалася не толькі прыгажосць жаночага, але і мужчынскага цела таксама. Пагадзіся. Ну, канешне, таму ню гэта вось муза, якая альбо муз. Альбо муз. Увага, ад якога не адцягваецца вопратка, яшчэ чымся. Вось, калі ласка, ню. І веду яшчэ штосьці ёсць таксама. І ёсць яшчэ нешта так. І яшчэ на хвіліначку вернемся ў тэатральную галіну. У Віцебску чакаецца вялікая прэм'ера. 21 лістапада на сцэну мясцовага тэатра вернецца Сымон Музыка. Прэм'ера прымеркаваная да 2 знакавых падзеяў дня заснавання тэатра і стагоддзя напісання Якубам Коласам гэтай паэмы. На коласаўскай сцэне паэма мае набыць сучаснае тэатральнае ўвасабленне. Але праблемы, узнятыя 100 гадоў таму аўтарам, застануцца, бо актуальныя для гледача і цяпер. А скажи мне, деду Любы, чаму стало так на свеце, што адным даецца мала, а другому аж да губы? Эгэ, хлопчаў, тым справа, што нероўны людзі ў свеце, слабы, цёмны, жыве ў смерці, а душэйчы правіць права, ездзіць
як цяжка маладым людям ісці ў будучыню і сколькі зараз трэба сацыяльных ліфтаў прайсці, каб нешта ў цябе адбылося. Жанр інсцэнізацыі акрэслены як мелодыя парванай струны. Артысты будуць абапірацца на коласаўскую лірычнасць, але дапоўніць яе безліччу музычных, пластычных і танцавальных нумароў. Мы спадзяёмся, што гледачы не пашкадуюць, паглядзеўшы гэты спектакль. Гэта наша класіка, колас гэта наша ўсё, як кажуць. Вось, так што запрашаем, дарагія гледачы, у тэатр 21 лістапада. Коласаўцы абяцаюць перад спектаклем шэраг сюрпрызаў. Праўда, пра іх віцебляне даведаюцца ўжо ў дзень прэм'еры. Віктор Старавойтаў, Белсат.